Вітаю всіх на каналі Монеты і банкноты Республікі Беларусь. У сённяшнім відеоаглядзе хацеў паказаць вельмі цікавы брак 1 копейкі узору 2009 году, маскоўская чаканка старых герб. Брак у нас вельмі цікавы, но недарагі. Если мы будем трымаць так вось монету, мы яе паварочаем і бачым невялічкую сооснасць. Такія бракі я знаходзіў у мешках, дастаткова часты брак. На сённяшні дзень можна будзе знайти такі самы брак в обігу, но уже не ў такім стане. Давайте яшчэ раз разглядзім, якая сооснасць. Трымаем, паварочаем і бачым вось такую вот невялічкую сооснасць. Паўторюсь, такія бракі не вельмі дорага каштуюць. А на сёння хацеў бы з вами развітацца. Калекцыянуйце монеты і да сустрэчы.